Прывітанне усім деткам, маім мілым любым кветкам. Привет. Я сёння завітаў да сваіх маленькіх сяброў Стасіка і Алеські. І вырашыў ім расказаць казачку пра верабейку і былінку. Дык вось, слухайце. Верабейка сеў на былінку і хацеў, каб яна яго калыхала. А былінка ўзяла ды скінула яго. Верабейка ўзлаваўся: «Я на цябе, былінка, коз нашлю!» І паляцеў да коз. «Козы, козы, абгрызіце былінку, а то я на вас ваўкоў нашлю!» А козы не паслухалі. Тады паляцеў верабейка да ваўкоў: «Ваўкі, ваўкі, ідзіце коз душыць, а то я на вас стральцоў нашлю!» А ваўкі не паслухалі. Тады паляцеў верабейка да стральцоў: «Стральцы, стральцы, ідзіце ваўкоў біць, а то я на вас вяроўкі нашлю!» Ух ты. А стральцы не паслухалі. Тады паляцеў верабейка да вяровак: «Вяроўкі, ідзіце стральцоў вязаць, а то я на вас огонь нашлю!» А вяроўкі не пашлі. Тады паляцеў верабейка да агню: «Огонь, ідзі вяроўкі паліць, а то я на цябе ваду нашлю!» А огонь і не паслухаў. Тады паляцеў верабейка да вады: «Вада, вада, ідзі огонь тушыць, а то я на цябе валоў нашлю!» А вада не паслухала. Тады паляцеў верабейка да валоў: «Валы, валы, ідзіце ваду піць, а то я на вас доўбню нашлю!» А валы яго і не паслухалі, і доўбня таксама не паслухала. «Я на цябе тады, доўбня, чарвякоў нашлю!» Ды і чарвякі таксама не паслухалі. «Ах, чарвякі, я на вас курэй нашлю!» І паляцеў курэй прасіць: «Куры, куры, ідзіце чарвякоў есці!» А куры адказалі: «Добра, дапаможам!» І дагэтуль куры чарвякоў дзяўбуць, чарвякі доўбню точаць, доўбня валоў б'е, валы ваду п'юць, вада агонь тушыць, агонь вяроўкі паліць, вяроўкі стральцоў вяжуць, стральцы ваўкоў б'юць, а ваўкі коз душаць. Козы былінку абгрызаюць, а былінка шчаслівага верабейку калыша. Вось так шэранькі нікчэмны верабейка усіх падпарадкаваў, падначаліў, дзякуючы згодзе курэй, якія ўсё перавярнулі і так званы парадак навялі. А верабейка гойдаецца на галінцы, шчаслівы. Вось такая казачка. До свидания. Так, да пабачэння. Да пабачэння. Да пабачэння, дзеткі.